Творы якога аўтара найчасцей дэкламуюць удзельнікі конкурсу да дня роднай мовы? Богданович, Караткевич, Хаданович? Не і яшчэ раз не. Гэта Віктар Швед. І ў нас акурат ёсць добрая нагода аб ім пагутарыць. Надоечы 23 сакавіка беларускаму паэту і грамадскаму дзеячу з Падляшша Віктару Шведу споўнілася б 100 год. Ён вядомы перадусім як дзіцячы паэт. І сапраўды, ён адрасаваў свае творы ў першую чаргу моладзі, апавядаў ёй пра жыццё і свет, ствараючы чароўныя сусветы, глыбока укаранёныя ў Падляшшы. Але не толькі. Значнае месца ў яго творчасці займала грамадзянская лірыка, у якой ён разважаў пра лёсы беларусаў Падляшша, перажываў аб будучыні беларускай мовы. Віктар Швед быў БЧБшнікам яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрымам. Ён заўсёды казаў: «Я веру, усенародным будзе святам дзень 25 сакавіка». У яго творчым даробку некалькі тысяч вершаў на беларускай і польскай мовах, сабраныя ў 17 паэтычных зборнікаў, плюс 2 кнігі ўспамінаў. Хіба яшчэ не адно пакаленне будзе вучыць вершы Шведа на памяць, дэкламаваць і браць з іх прыклад у сваіх паэтычных спробах.